Проважаю заход. Іду правяраць дзве пасткі пчаліныя, якія учора не праверыў. Вось. Ужо халадае, нават рукам крыху прахалодна. Але пахне вельмі прыемна. Уначы тэмпература набліжаецца да нуля. Хутка будуць замаразкі неўзабаве. Вось з гэтыя нахільныя елкі я зняў вялікі рой. Недзе ў сярэдзіне лета, крыху пазней. Вось, ідём далей. Вунь пастка моя. І там пуста. Вось. Ну, няхай яшчэ троху павісяць. Я насамрэч ужо не спадзяюся кагосьці злавіць, але проста з мэтай выратавання пчол, калі ў іх нешта аварыйнае, я хачу ім дапамагчы і тады уладкаваць ім зімоўку неяк. Я думаю, мне б гэта атрымалася. Вось. Тут заказнік мясцовага значэння. Лясное возера там далей. Тут акаводны канал. Вось. Такі цікавенькі. Ідэальнае месца для пчол, таму што тут і вада побач, і нейкія медадаі могуць быць. Вось. І падлёт тут файны, бо ёсць адкрытае месца, праз якое яны дасылаюць выведнікаў. Насамрэч казачныя мясціны, такія елкі атмасферныя. Вось лясная сцяжынка выводзіць мяне да другой пасткі пчалінае. Відаць, сезон лоўлі раёў ужо падыходзіць да свайго лагічнага завершання. Месца таксама стратэгічнае. Там возера лясное. Вось таму тут яшчэ пастку я абавязкова павешаю. Вось. Все, буду вяртацца дадому. Падыхаў свежым паветрам. Размяўся, бо шлях не блізкі. Вунь там крычыць алень, раве. А вунь там яшчэ адзін. Цяпер ім сезон. Так што вось так. Все. Трэба вяртацца дадому, пакуль сонца не зайшло. Вельмі радуе тое, што няма камароў, і можна спакойна вось так хадзіць з непакрытай галавой.